С 8 гадоў канцэртавала ў Менску, Вільні, Кіеве, Варшаве. Акторскі талент мела, она спрабавала набыць для паўстанцаў зброю. Яе змясцілі ў вар'ятню, псіхушку. Хваробую царскія следчыя палічылі любоў да айчыны. Цяпер наша гераіня Каміла Марцинкевич, дачка нашага класіка. Вот яна адзіная тут жанчына ў цэнтры, бачыце, у першым шэрагу, знізу побач са сваім татам яна. Яна яшчэ ў дзяцінстве здзіўляла ўсіх сваімі бліскучымі музычнымі здольнасцямі. З 8 гадоў канцэртавала ў Менску, Вільні, Кіеве, Варшаве. Улюбёныя кампазітары былі Фрэдэрык Шопен і Ферэнц Ліст, і ўласныя творы ўжо спрабавала пісаць. Акторскі талент мела, выходзіла на сцэну ў менскай пастаноўцы славутай оперы «Селянка», музыку да якой напісаў Станіслаў Манюска. Вось, а лібрэта Дунін Марцинкевич, але сябры ведалі і іншую Камілу. У яе доме праводзілі свае паседжанні сябры Менскай паўстанцкай арганізацыі, якія рыхтавалі вот гэты збройны выступ, і паліцыя высачыла ў 1861 годзе Камілу яе за ўдзел у вулічных дэманстрацыях і навучанні рэвалюцыйным гімнам. Яе змясцілі ў вар'ятню, псіхушку. Ну, хваробую царскія следчыя палічылі любоў да айчыны, як гэта і цяпер здараецца, і нашу палітвязанку славутую Шарэнду Панасюк таксама ў навінкі змяшчалі, да, рабілі эту псіхіятрычную экспертызу за любоў да айчыны. Жыхары Менска тады масава пратэставалі супраць зняволення вот такога ў вар'ятню Камілы, і сотні людзей маглі сабрацца пад вокнамі вар'ятні, спявалі песні, прыносілі ёй кветкі. Ну і пасля такіх пратэстаў улады вымушаныя былі так званую хворую вызваліць. Але на пачатку 1863 года яе зноў арыштавалі па даносу расійскага салдата, праз якога яна спрабавала набыць для паўстанцаў зброю. Яе зняволілі ў кляштары бернардзінаў, і там захаваліся пра гэта дакументы вельмі кранальныя. Падкуплены наглядчык перадаваў ёй лісты ад аднаго з кіраўнікоў Менскай паўстанцкай арганізацыі Караля Станкевіча. Ну, а лёс Камілы, відаць, вырашыў той дзень, калі ўранні пад вокнамі яе камеры вялі на смяротнае пакаранне паўстанца Яна Жмачынскага. Яна кінула яму пад ногі букет кветак. Урэшце пасля суду была высланая на 25 гадоў у Соликамск. Далёкі расійскі Соликамск. Вярнулася толькі праз 20 гадоў, атрымала дазвол пасля таго, як цяжка захварэла. Не так даўно знайшлі яе магілу на віленскіх бернардзінскіх могілках у Вільні, у зарэччы па-літоўска, это ўзупіс. Вот, калі будзеце там, захочаце знайсці магілу яе, то трэба па вуліцы Полацкай дайсці да канца, убачыць указальнік на могілкі. Эта магіла хутка знойдзецца, таму што надмагілле зробленае ў выглядзе такого тэатральнай заслоны, можна сказаць, гранітнае такое надмагілле. Вось, там яна будзе па мужу падпісаная. Ну і яшчэ адна наша гераіня тых часоў, гэта Апалонія Сіракоўская, якую называлі найлепшай прыгажуняй на Літве.